Буктрэйлер на байку Кандрата Крапівы «Дыпламаваны баран». Зроблена 8 А. У адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў наогул жа нямнога, а гэты дык дурней дурнога. Калі няма другога пабіцца каб удвух, дык ён разгоніцца і ў сцену бух. І вось за дурасць гэту яго вучоным распразвалі нейк на смех. Вось, кажуць, і дыплом табе. А каб даведацца, што было далей, чытайце байку «Дыпламаваны баран».